нас народнае свята, чарговыя выборы. Усім камон, на Дняпры дзяцей нараджаюць для тронаў. Мы вартыя кароны, і ты ведай, ман. Як плювацца ў калодзеж, я раней сам не думаў, што мы будзем змагацца. Але мы зараз нарэшце робімся нацыяй. Лишь дзяды воевалі 1410 год, 15 ліпня. Под Грунвальдам адбываецца вырашальная бітва. На жале свет. Вітанкі, шаноўныя сябры, з вами Алесь Пазняк, а гэта значыць, што вы глядзіце чарговы беларускі крок. Я у Батуме, хацеў сказаць у сонечным, але гляджу, што сонца пакуль няма. Яно з'яўляецца часам, але менавіта зараз яго няма. І куды я спяшаюся? Я спяшаюся на сустрэчу бадай з самым вядомым беларускім рэперам, а таксама гісторыкам, педагогам, тэатралам, Вожыкам. Ён, дарэчы, з'яўляецца яшчэ і маім земляком. Паразмаўляем аб тым і аб сім, пра жыццё, пра творчасць, ну і пра розныя іншыя справы. Спадзяюся, што будзе цікава. Заставайцеся з беларускім крокам. Вітаю, Вожык. Вітаю, Алесь. Распавядзі, як ты апынуўся ў Батуме? Вось сонечна, восень, тёпла. Я прыехаў, ты прыехаў. Я са Злучаных Штатаў, а ты? Ну, я сюда прыехаў. Сюды 3 гады таму назад. Як, чаму? Ну, як так багата гісторый, калі да мяне пагрукалі таварышы у пагонах. Ну, такое доброе ты памятаю. Мне набіраюць у панядзелак. Добрый вечер, там, следчий комитет, хтосьці там такое, и говорит, слухайте, а вы у субботу были на улице, там, где-то, где-нибудь? Я таки думаю, холера ведает, это уже вторник, а там была суббота, я ж не буду. І потім я якби навіть повзгадував, думаю, субота, то і на диву я сидів вдома. Там, може, попрацював, я працював в суботу, і потім сидів вдома. Але я докладно пам'ятаю, що я не був в тих місцях, де у нас щось здарається усі дні. Пробачте, коронавірус. А я, вже нам не робили якісь аналізи. І я таки думаю, так, це значить, у мене зараз кілька ще днів коронавірусу, 10 днів, як кудись вже рвати. Ну, хоча я і так вже розумів, що прийдуть, це просто коли б не коронавірус, я якраз би вже і з'їхав. Тому так, у меня 10 дней, оказывается, бах, праз 2 дни уже я выбегаю, гляжу у глазок, и гляжу 2 человека по форме. И я разумею, мне 15 секунд выдали все аккаунты, все с телефона. И я выходжу, а на той час мы уже редко все сидели у сети ВКонтакте, так? И заходил я, не памятаю. Ну, просто открыто было, потому что захованный был пароль. Ну, и я, конечно, выйти. Тут заходят пацаны, я кажу, у меня тут коронавирус, хлопцы. Ну, видать, там не самых полковников послали, молодых мальцев, яких, типа, может, им не шкода. Я говорю, давайте, может, масочку хоть одену. И так, долго открывал, там, что у нас там. Обыск по там генеральный, кто там, коронный прокурор района, та-та-та. Ну, мне это, правда, не показывали этот ордер, никаких паперок, просто мы посидели, погомонили, и я у певной ступени, я показал, как я их боюсь. И там один был момент, что я ж не памятал пароль от своего контакта, а у меня, оказывается, им был он обовязково, это было их задание. Мне не было чего таить у ВКонтакте, потому что там все альбо в открытом доступе, альбо самое страшное, что мы там писали, это там давай в Телеграм. Ну и я там полный момент, скажи пароль. Я говорю, ребята, и там, откуда я памятаю пароль, ну давай, и что нам робить? Ну, зараз поедем туди у Витебский у Бопік, і, коротше, ти там, може, хутчей його згадаєш. Розповідеш усю правду і усі паролі свої обшириш. І явки. І, ну, я кажу, так, пацани, слухайте, я реально копил. Давайте его просто, давайте этот пароль обновим.
А яны куды-то спешались, і мы тады думали, зараз мы зойдзем, этого дурачка просто камп'ютер там сцяг, вот как телефон заберем, і все. А я тут им такую ще несподіванку, да мы и так можем, просто больше. Ну, такі тут запугивания, я, ой, боюсь. Ну, я троху так, але мне сказали, что в Витебску опеки ехать я так само. Не то, как был там Ричардом храбрым сердцем. И мы обновили пароль, просто там долго, конечно. І вони чекали, стояли там. Да, все сидели, не разговаривали про разные там. И по вынику вырішили еще приколоться, зробили пароль милиция 02. Эврик, это, напевно, каб я його не запомнил. Першее, что я, коли приехал в Батумі, я, ведаючи свой пароль, зайшов в цей контакт і його цей пароль поміняв. Ось. Ну, еще їх спитав, кажу, хлопці, у мене там справа супершмені якась, там, напевно, да. Не, там малец, это чисто экспертиза. Там экспертиза за аватарку 2010 года, засунь себе в сраку 80% на фоне червоно-зеленого колежа. І гэта мне інкрымінавалі як абраза дзяржаўных сімвалаў. Хаця, ну, я выдатна ведаў, і яны, юрысты, маглі бы таксама ведаць, што ну, дзяржаўным сімвалем можа быць толькі вось пэўны фармат. Калі ты парушаеш прапорцыі, то это ўжо не дзяржаўны сімвал, і, значит, я яго і не абражаю. Я яшчэ па шчырасці кажу, так, хлопцы, можа, вам спатрэбілася, у меня тут яшчэ ноутбук, і ён, конечно, паломаны, не ведаю, як уключыць, але вось бачыце, тут налепка спагоненая. Ну, типу, якби допомагаю пацанам, думаю, що прийшли, що мені робити? У мене не наша гена, я куди, що? І мені ж тут всі запах, Грузію. Напевно, я сьогодні зникну на непевний термін. А тут все умовно, все звичайно. І той, хто мене ведає, не питає куди. Мой шлях немалий і ляжить на Дніпри. Наприклад, Амаль столиця, город Могилев. У ім бадьориться самое моє. А там, де 4 турми і нема театру, зворші пацани навучуть хату. Я народився між Дніпро і Цвіною. І мені милоє і тоє, і тоє. А дворшу і до Могильову, повсюль кльово. Але про то співають мало голови. Тут роблять крижачок і водор м'яти. Тому сусід даркать зрання подати. Кому не кайф, нахай їде за кордон. Сяно, Ворша, Могильов, усім гамон. На Дніпри дітей нараджають я трону. Ми варті корони, і ти ведай, ман. Лепі не там, де нас нема, там, де ми. А де ми? Вядомо, що Дніпри. Работники культуры у 2020-2021 годзе подписывали письмо супраць гвалту. Асабіста ты подписываў гэтую заяву ад работнікаў культуры ці не? Вось якраз я это подписываў, але я і забыўся, што там такое было. Фактычна я быў кіраўніком там автоклуба. Это такі абслугоўваюць культурнае абслугоўванне ўсіх тых вёсак, якіх няма блізка дамоў культуры. То па всем этим не гіму. Но это фармальна кіруючая пасада, якую ніхто не любіць займаць, тому што ездзіць трэба куды, там это все. Дамаўляцца. Да. Ну і просто в прынцыпе складана ўсё ж такі кампетэнцыя у галіне культуры не такая вялікая набор кадраў, каб все гэта пакрываць, то бо вялікі дэфіцыт там. І але сам факт, што мяне тады подвысілі прямо ў дзень, калі я адмовіўся здаваць грошы на суботніка, і прямо думалі, ну все, ваши прынцыповы. Я кажу, конечно. Я говорю, ну тогда вас выкликає намеснік райвиконкому, кіраўніка. Я думаю, ну все, будуть бить. Хто такі быў? Это Зоя Степановна Фомина, калі кому гэта, я тут, конечно, сидеть, то всі у меня дома. Ось, і я не ведаю, там, аля, это і на другі аля Качанова. Ось, да. У сянне толькі. До речі, на дуже так подобно. Я думаю, що вони були добрими сяброўкамі. І говорит, вот, Дмитрий Васильевич, ваша кандидатура, мы вот думаем вас повысить. Я думаю, чего так? Я ведаю докладно, что она была супер, то, как мы просто брали у Дом культуры. А тут так что-то такие... Я до сёння не разумеў, для чего это было у той час, ці можа прыцішыць, тому что у нас у Сінегсе, хто удзельнічаў у пратэстах, іх адразу было
больш, чым было пазней, а потым аднаго запрасілі, другога на размову запрасілі, трэцяга, чацвёртага. Але вось мяне ніколі ніхто не запрашаў, ніхто за мной не гаварыў, не выклікаў нікуды, ніяк не шантажаваў, нічога. Я так разумею, што аднаго апозіцыянера мы ўсё адно можам сабе дазволіць. Цікава. І я прапрацаваў яшчэ на той пасадзе год добры. Як ты прыйшоў да рэпа, гэта са школьных вершаў у цябе ці з чаго гэта пачалося? Твой шлях, вось, станаўлення. Прикольно, доброе пытанне. Просто звычайна у гэтых 90% гэтых інтэрв'ю ёсць самыя дурацкія два пытанні, якія задаюць пастаянна. Это чаму вожак і чаму па-беларуску. І я заўсёды, калі мне вось іх задаюць, пачытайце. Не будзем сёння ні пра вожака, ні пра беларуску. Трэба будзеце хацець даведацца, загугліце там пастаянна, на кожным такому інтэрв'ю это задаюць. Слухай, я быў что-то... Мне это прикол, я что-то глядел маленькие, там еще полицейской академии, там какие-то вот эти личиночки там были. Что-то меня прикалывало. У меня был переходный возраст, мне было году 13. Плюс это уже старт фактично, 13-14. Старт, уже рэпа як такого модной з'яви, тобто это уже там з Росії Децл номінуецца на MTV Awards, там лепшы замежны альбом. Эмінем таксама Грэмі бере Грэмі як лепшы ў прынцыпе музычны альбом. Все это вакол тебе бурліла, віравала, ты не мог міма гэтага прайсці. І вось гэта было як чым адрозненне даже вось нашы хіп-хоп у нас і ў США. У США это, ты ведаеш, там культура больш нізовая, класічна, так? А тут прыйшлі, пры гэтай культура, паколькі не зусім зразумелая, яна эстэтычна новая зусім. І яе пыталі найперш такія інтэлігенцішкі. І вось якраз пакаленне 87, 88, 89, 90 это быў экстра разгул колькасці ў прынцыпе музычных груп. І вось як нас эстэтыка захапіла, і калі вось я сходу так узгадываю все больш-менш актуальныя беларускія групы на сцэне, тады гэта заўсёды это былі там, я думаю, 90% это былі студэнты БГУИР, БДУ, Архоз, ПНТУ, вось такі, вось это 4 таких найбольшых. Это все такі, і ва ўсіх там будуць бацькі, якія інжынеры, там настаўнікі, бізнесмены, то вот там хабзы літаральна такого просто. І вось там чым это было і складана, потому что все глядели на эту американскую эстетику, бачаць, что там такие пацаны з района. А им тоже хочется, як-то скопировать, а ничего не атрымліваецца, потому что яны не зусім не пацаны з раёнаў, яны там ходзілі ў прыватную школу, можа. А тут вось якраз то, што можна было атрымлівацца. Я б не сказаў, што мне адразу ўсё, я доўга, для того, каб першы тэкст, які напісаў, мне спадабаўся, мне прайшло там годзіка 4 пастаянных практыкаванняў у меня вось там нататніку Тбілісі для музея вожака будучага вісіць там з тымі вось уже жоўценькімі, з такімі со старыми. Бачно, практыкаваўся багата, хотя я ведаю багато людей, которых праз не пару 2-3 тыдні уже атрымлівалось нічого все такія рэчы рабіць. У меня вось як-то так доўга. Разговоры поўніўся б трабух, а астатняе не гора. Год працуем, улетку на морах, збіраем манаткі і бывай горад, там нейкі месяц, з жонкай, з дзяцёнкам, потым назад і зноў у гэтую гонку, у сваю кватэру, дамоў, добрахвот, навяртаемся да яе ў палон. Зранку на працу, каву пацалунку рабаваць, каб было нешта на рахунку, лаянкі, прэшкі, трошкі гарбаткі, не злей ад гэтага статка, з сынком у хованкі, з дачкой у лованкі. Ёсць такі тбіліскі хлопец Гунар, мы з ім ўжо дарабілі трэк. Мы ўжо чакаем, як яго, думаем, якім чынам яго зарелізіць. Плюс а назва ёсць у трэка? Да, споведь. Цікава. Інтрыгуючая, я б сказаў бы, інтрыга. Інтрыгуючая, так. Плюс ён рэлігійны чалавек, я зусім не які
ксёндз паслухаў і сказаў, што там вось прям бачна, хто такі вось хто тут веруючы, а хто не. Ага. Вось потым мы уже выйшла 2 серыі праекту «Гісторыя Беларусі ў рэпе» з Васьміногам мы зрабілі з платформай. Можна на Ютубе знайсці. Ну, правда, там так, по-моему, так дзіўна вось маркетинг працуе, што яны там не напісалі вожык у загалоўку Ютуба. Я яго збіраюсь працягваць, хачу па выніку зрабіць так, каб вось нашым школьнікам не было, калі ім зусім ленотна было будзе вучыць гісторыю, каб яны маглі так паслухаць і вось за гадзіну-паўтары яе асноўныя моманты засвоіць, таму што я правяраў на сваіх вучнях тут у Аксяродку. Да, запамінаецца адчувальна лепш узровень ведаў пасля таго, таму што яна лёгка ўспрымаецца. За 3 хвіліны ты ўспрымаеш тое, што ты чытаў там 30 хвілін навошта табе. Князь Вітаўт, будучи вялікі князь літоўскі, якога пры жыцці будуць зваць вялікім. Вітаўт, плямяннік Альгерда, сын Кейстута і язычніцкай жрыцы Жамойкі Біруты. Альгерд і Кейстут падзялялі ўладу, як дзе вежы. Альгерд вялікі князь, Кейстут сачыў за тэўтонскім памежжам. Але ўсе людзі смяротныя, цудаў не бывае. І ў 1377 Альгерд памірае. Згодна з правіламі часу і па-сяброўску Кейстут прызнае ягонага сына вялікім князем літоўскім. Князем стаў Ягайла. Што ж гэта робіцца? Інтрыгі, скандалы, здрады, міжусобіцы. Ягайла гуляе сваю гульню, Кейстут забіты. У жаночым адзенні з палону Ягайла ўцікае Вітаўт. Наш герой не прынцыповы, рэлігійна праўда. Двойчы быў каталіком, аднойчы праваслаўным. Для краіны вызначальная падзея вунь яна. Год 1385, Крэўская вунія. Цяпер Ягайла ще й польскі кароль, Кракаў паехаў. Ліцвінская эліта ўспрымае гэта як небяспеку. Старт канфлікту, потым вайны спрэчак войстрых, што скончыліся праз 7 гадоў пагадненнем у востраве. 4 жніўня, год 1392. Новага вялікага князя вітае Літва. Вітаўта празвалі вялікім, мы тут мелі рацыю. Тэрыторыя расце, ідзе цэнтралізацыя. Прым у нас было ўсё, і моры, і горы. Самая буйная краіна Еўропы па тэрыторыі. Рускія княсты пад кантролем, там небяспекі няма. Ще далей на ўсходзе слабее Залатая Арда. Кантраляваць землі да Волгі князь займе ўмару. Вітаўт абвяшчае крыжовы паход супраць татараў. Год 1309, бітва на Ворскле. Галоўная пораза великалітоўскага войска. Казань не стала нашай, і гары яно гарам. Затое з таго часу ў Беларусі жывуць і татары. Сам ледзьве ўратаваўся, войска разбітае, але лапкі да гары. Гэта не пра Вітаўта. Ужо праз 5 гадоў, шаноўнае панства, Вітаўт вяртае Смаленск ва лоне вялікага княства. Здавалася б, ужо ўсё паваявалі, ды годзе. Але пачынаецца новы канфлікт на ўсходзе. Як бачым, тады сям'я ў элітах не надта багаці. Пайшлі сутычкі з князем Масквы Вітаўта зяцем. Фіналам выгодны мір у 1408 годзе. Межа ўсталяваныя, паваявалі і годзе. Яшчэ праз 17 гадоў, хоць на тэрміны малы, маскоўскае княства 5 гадоў было літоўскім васалам. Здавалася, войну зашмат і можа хопіць біць. Але Вітаўт гэта не пра спакой, Вітаўт пра амбіцыі. Сябры, хацеў сказаць, яшчэ адна такая навіна. 16 лістапада 2024 года рашэннем суда Ленінскага района горада Гродна мае сацыяльныя сеткі прызнаныя экстрэмісцкімі матэрыяламі. Гэта Фейсбук і Інстаграм Алекс Пазняк, таксама тэлеграм-канал «Беларускі крок» і, адпаведна, YouTube-канал, які вы зараз глядзіце, «Беларускі крок». Калі для вас бяспечна, то заставайцеся падпісанымі, калі небяспечна, то падумайце пра сваю бяспеку, асабліва калі вы знаходзіцеся цяпер на тэрыторыі Беларусі. Таксама дзякуй за прагляды і жыве Беларусь. Ты сенінскі, я сенінскі. І я ведаю, што ты калісьці адбіраўся на Еўрабачанне сенінскай песняй, з народнай песняй, якую ты перарабіў і зрабіў з яе такі этнарэп. Распавядзі падрабязней пра тое, што гэта было такое, пра гэты праект і з кім ты ўвогуле там дэбютаваў тады. Мы доўга гэта пісалі, працавалі, так. Направду доўга, тому што я такі злобны дзядзька. Перапісвалі дуже багато разоў. Вось, ну, на той час, калі мы працавалі над гэтым, то сам ужо запіс быў кароткі,
даволі А ось Діма Діч, мой сябра, намалював мелодію, да, ось зробив біт, крутий, як я лічу, одна з моїх любимих пісень. І я такий подумав, так, гэта ж мы, ось, гэта тое, што можа быць цікавым у фармаце Еўрабачення, тому што перамагаюць у конкурсах не тыя, хто у трендзе, а тых, хто адрозніваюцца. Той, хто стварыў тренд, той, хто у трендзе, гэта тому што ось той чувак, які ў мінулым годзе не быў у трендзе і стварыў гэты тренд сваёй, там, напрыклад, перамогай ці яшчэ. Я і падаў заявку, а там справа тым, што вось на паўфінал адбору беларускага не трэба нікога не скасоўваць. Все, хто там пад вось это параметры падпадае заявачна, все там і як бы і удзельнічаюць. Мара, але зараз дзеяны, паўсюль толькі слова, але дзеянні. Прадуманым свеце чулым быць, гэта не апраўданне, холодна ўнутры. Ты чула, гэта лякуюць каханнем, а недзе ж ёсць і такі свет, дзе можна проста пачувацца кабетай. Дакладна ёсць, але цябе не запрашаюць туды, ты што табетам. Можна упэўніваць сябе, што век так не будзе, падманваць сябе далей. Век так не будзе, і нават калі ты верыш і назбіраеш стосы прычын, табе ні сёння, ні заўтра, ніколі адсюль не ўцячы. Не пойду додому, я тут заночую, журбу не почую. Не пойду додому, а у меня дома нету блина хатка, не родная матка, я не дома. А пытанках занимали дуже высокие там паўсюль там месцы на нейкай там апытанкі там с удзелам велічэзнай колькасці людзей. Мы вось там 12 там таких что-то разбили, і вось мы там абхадзілі чувака, які потым другое месца заняў у фінале. Вось, але пасля таго, як мы выступілі, да мяне падыходзіць Руся і говорить: Ворак, дуже класно. Так шкада, што цябе не возьмуць у фінал. Паслухай, у цябе ж акрамя рэпу яшчэ ёсць адно захапленне, наколькі я ведаю. Гэта тэатр. Ты стварыў тэатр усямно, наколькі я разумею, нешта робіш і ў Батумі. Распавядзі вось пра гэтую старонку твайго жыцця. Я не зусім зрабіў тэатр. Была... А што гэта было? Не, адразу гэта была... У нас усе не была батлейка, ніхто не хацеў яе кіраваць. Не ведалі як, ды што, і... Атрымоўваецца, ты яе адрадзіў, так? Яна была не то, што... Там просто была батлейка, таму што калі адраджаць, то трэба, каб было нешта значнае. А у нас батлейка ніколі не выйгрывала фестывалі. І я кажу, мне соромно, так я кажу босу, Сергій Степанович, соромно, вось, мы ж бачыце, якія батлейкі у нас в области, в основном там таксама, нема на што глядзець, і мы нават гэта не можем перамагчы. Давайте я, вось, да, і мы, потом там резко все атрымалось так, адразу я зладзіў. Мне не дуже цікаво працаваць па іншых сцэнарях, мне цікава было самому ствараць. Вось першую, я памятаю, мы занялі другое месца, і я, по-моему, взяў лепшую роль другую плана, ці мужчынскую роль, не памятаю, наколькі я чорцікам быў. Вось, я вырашыў, давай-ка, думаю, батлейка даволі ж такі жанр консерватыўны, там багата не можна чаго. І вось мне захацеў, а што калі вось прямо вось па лініі, потому што вось там, дзе вось мастацтва сапраўднае, но крутое становіцца, калі вось ёсць эта межа, можна, не можна. І вось чым бліжэй ты да гэтай межы, можна, не можна, вось тым лепш. Мы ж цябе выховалі паважаць людскі гонар, і пана, і мужика, а ты такі фанабэркаў і застаўся. Вось цяперака жыццё вучыць, раць бацькоўскую навуку не прыняў. І што цяпер? Ды я не ведаю.
Пані сказала, що це їй не дівочий каприз, і що яна поглядить, як я вмію слово тримати. Ой, что робить? За своей напышливостью и гонорливостью такую кабету губляешь. Сябры, таксама дзякую усім, хто падтрымоўвае беларускі крок матэрыяльна. Заданаціць на беларускі крок можна па гэтых вось спасылачках, яны будуць прымацаваныя ўнізе пад гэтым відэа. Усім дзякуй, хто дапамагае, крочам разам і надалей. Жыве Беларусь, усё будзе добра. А ў мяне такое пытанне. У цябе ёсць 2 сінглы, якія былі напісаныя перад выбарамі, вось, ці падчас выбарчай кампаніі. Адзін у 2015 годзе, другі ў 2020. І гэта вядомыя такія кампазіцыі «Абіраем Лукашэнку» 15 года і «Нас 9 мільёнаў». Скажы, а ты быў больш упэўнены ў перамозе ў 20-м годзе, бо 9 мільёнаў ён такі больш аптымістычны, бо «Абіраем Лукашэнку» гэта як такі постфактум гучаў, што вось у чарговы ў 5-й раз уже робім адно і тое. Вось як ствараліся гэтыя трэкі, што ты ўкладаў у гэтыя кампазіцыі, як яны выйшлі, якая рэакцыя была на іх у музычным і у такім у журналісцкіх колах? Абіраем Лукашэнку. Прынамсі, розніца 15-20 года якраз у тым, што як бы у 20-м годзе хаця б мы маглі быць упэўнены ў тым, што у наяўнасці барацьбы. А 15-й год мне эстэтычна падабалася вось гэта, ну, вось ніхто ж песні пра выбары 2015 года не пісаў. Не памятаю таксама. Да, таму што, ну, сэнс. Мне так эстэтычна падабаўся вось гэты момант, вось назіраць за гэтым, які чынам, як людзі свядома адмаўляюцца ад барацьбы для таго, каб вось захавацца, застацца, потому што все баяліся там крымскіх всякіх сцэнараў. І, ну, плюс заўсёды у нас былі як бы людзі, якія там стабільна галасавалі за Лукашэнку. І мне хацелася паказаць, вось сфотаграфаваць вось гэта музычна сфотаграфаваць вось гэты вось настрой у грамадства. Момант гэты, так? І я думаю, што адбывалася? Я думаю, што яно вось прямо атрымалось гэта ўсё засняць так, як і ёсць. А ўжо вось якраз перад выбарамі мне вось новы сябр, я Петя Клюев, я звоню, слухаю, Петь. Я уже тады не жил, по-моему, в Минску. И я говорю: Петь, слухай, мне тут трэба залить трек. Ось. Можно там до тебе? Я уже уезжал. А я уезжал уже все равно. И то есть мы... Говорю, у меня тут концерт. Ну, приходи. Там, ну, на этом концерте мы поговорили с польскими журналистами, які приехали на эти выборы. Ось, і там дуже цікавий позірк. Тобто, сидять ось білоруси, і кожному з яких абсолютно наплівати, що там буде завтра відбуватися на тих виборах, і поляки, які так своїм петом обмірковують, що ж там буде завтра відбуватися, і як це все відбувається, як цікаво. Ось, і потім вже ми тільки приїхали, я викладаю цю пісню, поспіваю до 8, скидаю там, кому треба, як трошки порозкидали в різних медіях, і еду в Сяно. А в Сяно тоді 15-й год, не ведаю, чому, напевно, інтернет, інтернету не було моє мобільного тоді. І я виходжу, зустрічаю свого сусіда, і тобто я не ведаю, що відбувалося вже. Ось це 5 годин. А тебе еще не посадили? И я зрозумів, что все, значит, поспех есть. Значит, уже раз у сене прос 5 годин. По деканату гістфаку. Нормальные дети сидят тихо и не ходят на шесте. Не ведают телефоны весны, что такое окрестина. И так бил лоб об мур, але той не поддался. Была спокуса протягнуться, или я уже сдался. Люди живуть на повніцу, живуть з імпетом, зривають з муров старих проводиров портрети, ценять життя. А ми під пляшку горелки уже 5-й раз обираем Лукашенку. 20-й год, то там уже больше таке, типа, випадково було. Нічого не планував. На праці буває, коли ти працюєш в державних установах, тобі треба щось робити, що нікому зовсім не треба. І я ось це не любив.
Тому, звичайно, і мені не любили, тому що я саботував такі безсенсовні штуки. А тут є певні ось такі безсенсовні штуки, до яких складно саботувати. Один із них – це збір макулатури. І ось треба був хлопець, спускать тяжченную вот эту макулатуру с 4-го поверха на первый. Да, ну вот виконкамена. Вот. Ой, и я таки сижу и думаю, ну, я ж типа хлопец, я ж не буду говорить, мне девки будут носить. Тому, ну, конечно, не саботировал я это. Але мне это дуже не подавалось в процессе. Зусім. И там один из таких серьезных по мерках Сянинского райвиконкама чиновников, щось вийшов, він виходив туди на перекур, а я выносил это, ось эти здоровенные этой штуки, ненавидячи все и вся, и он мне пожартовал, что там, типа, ну, это отдела культуры, хоть они, может быть, и не совсем культурные. Я думаю, ну, не тобі судіть про мене. Ну, по-перше, жарти такі за десяточку, звісно. Але, ну, і мені зовсім, я такий, що ти покуль йшов ось до праці. Я щось вже накидав. Позвонив одному сябру, всім відомому. Ну, не буду говорити тут публічно якому. Говорю, слухай, ти видиш, я хочу песню написать такую. И там думаю написать. Это шиковная идея. И я пошел писать. Весна настане, прийди у белым станику, и мы готовы уже на спадкаті. Ты можешь подмануть лёс, але не наши носы. Я у поветры чую пах весны. Весна настане, прийди у белым станику, и мы готовы уже на спадкаті. Ты чуешь гомон, вируя по районах. Нас 9 мільйонів. Як твої батьки ставляться до твоєї творчості і увогуле до репа? Ну, мои батьки меня любят, я их люблю, и, конечно, им подобається творчество. Але я думаю, що навіть не колькі творчість, скільки я в этой творчості. Тобто, коли, може, це ну, був... вони слухають усі твої треки? Ну, не, я думаю, не все, ну, там... Ось. Ну, мамке больше там про девочек подобається, как песня, да, ось там. Ну, якби, да, но ми на Дніпри? Ні, на Дніпри подобається дуже моєму сусіду, з яким я там працював, ну, вже там ходив, вже за 50 глибоко. Ось, і він говорить, от там, от мені от понравилось там, де от ми такі мальці, тут з Дніпра, а ви всі там не такі. Мені було багато, я зустрічав багато таких реакцій, які, ну, від людей, яких ти не чекаєш. Ти думаєш, ну це докладно не буде цим цікавитися. Коли город маленький, то всі люди хочуть їм гонориться, і кожним, любим городом, так, їм хочеться, але мало дуже нагодів. І тут, коли вони чують від некого з іншого города, що о, у вас що всі не є вожик, їм обов'язково хочеться ось так підійти і сказати, там, молодчина, там, ось, там, вожик, мені тут все, ти самий крутий. І потім, коли я зрозумів, що некоторі з них і не слухали це ніколи. Просто їм хтось щось сказав, що ось тут вожик, і вони починають про це говорити. Я там, звичайно, такий краш-тест роблю, кажу, а яка твоя любима пісня вожик? Не всі відказують. Ці знайшов ти себе у Сакартвела? Ці прижився ти тут? Чим займаєшся увогуле у двох словах? Ну, я тут вкладаю історію Білорусі, міфологію і молодший клашок у школі білоруській. Я все не пам'ятаю, як іначе п'ята, ці не п'ята. Ось, ну і на грузинська білоруська, а ще грузинська французька. Ось, ну і удельничаю в різних таких культурних активностях. Часом отримується за щось заробляти, часом ні. Я б не сказав, що я ось прямо вже обжився в Грузії. Проблем достатково ще, і країна та інша. Мені ратують часто мої дві котки місцеві. Ти просто такі там тобі не дають забуватися ось на то, что важно. Ну, не дають попасть в депресію, тому що ти, як мінімум, ти їм потрібен однозначно. Ось, ну,
Ці дастаткова того, каб я сказаў, што я б у Грузіі застаўся? Не, я б хацеў, я б все ж таки, я доўга думаў, што мы, напэўна, там уже і не вернемся, і не абавязкова. Зараз я все ж таки схіляюсь да думкі, што я б вярнуўся. Вот, дзень на родину трэба зрабіць, я так уже накідываю, каб яно адрознівалася ад мінулых. Вось, мне тут заўсёды цёпла так атрымліваецца. Все людзі прыемныя, якім цікавы я, збіраюцца чалавек там 30-40, і мы так цёпла жартуем. Вось, а пасля гэтага... Музычна-тэатральна. Музычна і тэатральна, так, да. Першы раз быў праграма 36 гадоў па цраку. Такі стендап і рэп. А другі я што-то вырашыў паплакаць і зрабіць такі моноспектакль «Мілмыкянец», але не атрымалось. Ну, тобто я прыйшоў, хацеў паплакаць, расказаць все свае самыя сакравенныя. І тут я бачу людзей, якія пасміхаюцца, такія хорошыя, і я ад сцэнарыя ўжо адступаю, всякія приколы ім расказваю. Ну, не все, конечно, что-то атрымалася, но я все ж думаю, напэўна, трэба зрабіць які-небудзь мюзікл з «Мілмыкянец», тому што я бачу сябе падобным дужа на персонажа Альфа. І у нас сходная гісторыя, у нас ёсць і свой Мелмак, які мы страцілі. У нас ёсць там куча агульнага, і ён таксама любіў катоў. У любым спаборніцтве, дзе б я не ўдзельнічаў, я заўсёды прыходжу і з мэтай першага месца, толькі перамогі. І калі смеюцца людзі на это што, на нейкім турніры танцу, вы только некалькі тут яшчэ пару тыдняў патанцавалі, а вы уже тут... Я кажу, не, я иду на першае месца. Ты як, Потому что пакуль это нічого не пачалося, у нас у всіх яшчэ, у нас все яшчэ ёсць і шансы. Потым, прайграем, ладно, але у любым выпадку там Броўкінская, Мікіта Броўкінская, Арсядзібаўская, давай бахнем. Правильно, давай зробім, да, но бахнем это больш так оптимістычна. Напэўна, это давай бахнем. Добра, дзякуй за размову. Дякую. Нас 9 мільёнаў. Люблю Беларусь, не хочу ни в Россию, ни в Польшу. Бэу! И зараз нас большасць. У нас есть гонор и розум, сані і надахи. А у іх нема нічога, акром нашага страху. А я дык давно хотел, можна мне троху признацца. Раней яшчэ мог, але зараз так складана стрымацца. Вы такие прикольные, что ну вас. Беларусь, я люблю вас, Виктор Юрьевич и Сан Санычи. Люблю вас, Солигорск, Бобруйск и Баранович. Я трошку разбираюсь, это правда любовь. Я люблю вас, Слонім, Мосты, Могилёв. И ёсць такие люди, якіх я слухать не раю. Яны кажуць про тое, что мы проиграем. Але нас 9 мільёнаў, таму осветим цемру. 9 мільёнаў и одна, сказала Ева. Сябры, спадзяюся, што вам было цікава. Калі так, накідайце ўнізе пад гэтым відэа добрых каментароў вожыку. Заставайцеся з беларускім крокам, падкрэсліваю яшчэ раз, калі гэта з'яўляецца для вас бяспечным. Пакідайце свае падабаечкі, крочым разам. Ось там знаходзіцца горад Поці, кілометраў, не ведаю, 40, можа, 50. Вось, а тут Батумі не быў курортам у савецкім часе, бо побач мяжа з Турцыяй, з варожай на той час. І тут все было у ваенных. І один нейкі мужик вырашыў з Поці уратавацца. І я не ведаю, як это мажліва. І вось ён плыў прямо з Поці, ён плыў у вольны свет туды вось у Турцыю. Плыў, не бачучы, куды ён плыве, фактычна, так, ён бачыць, што толькі перад ім море і штосьці можа там правіднеецца. І вось і зараз, так, калі тут прыходзіш і глядзіш у море, ты разумееш, што там вайна, там Турцыя, не дуже комфортная для нас, в прынцыпе, таксама. І ты не ведаеш, вось, дзе ты будзеш. Ты будзеш дзесьці далёка, і дзесьці вось далёка, і вот дзесьці там. І як тут не бачна суші, так і як таму мужику не было бачна суші, так і нам не бачна суші, бо мы не ведаем, на якой сушы мы прачнемся ўжо праз некалькі месяцаў. Хацелось бы альбо на гэтай, альбо дома, але
нешта пакуль што няма аптымізму з гэтага нагоды.